Шановны глядач, мы з вами ізноў у Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры. Мяне зовут Роман Арлоў. І сёння я прэзентую сваю новую песню, яка называецца «Тралейбус». Яна нібыта пра каханне, але ж не толькі пра каханне. Паслухайце уважна. Мне здаецца, яна пра тое, што адбываецца на тым ці іншым этапе жыцця з кожным з нас. Ніхто і нідзе, і тралейбус спыніўся на самым далёкім прыпынку. Без перапынку кахаю цябе, без перапынку кахаю цябе. Я ўбачыў цябе ранней вясной, і нешта ва мне сказала мне стой. Я стаяла на вопамінале гады і стагоддзі. Можа быць ходзе, а можа яшчэ не. Я дагэтуль жыву той вясне. Гэта важней, чым вайна і палітыка, гэта сур'ёзней, чым бізнес стратэгі. Вецер паўднёвы знайшоў мае ветрыцы, адплываюць мае караблі. Ты можаш са мной, а можаш застацца. Yeah.